Фаварытка Лукашэнкі і вайна. Роман Пратасевіч і мільённыя штрафы, а таксама Зеленскі на мяжы з Беларусю, мёртвыя чайкі і 60-гадовы ніндзя-хуліган з Кобрына. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 19 красавіка. Любіміца Лукашэнкі, тэнісістка Арына Сабаленка, дыстанцыянавалася ад яго. Гэтымі днямі Сабаленка выступае на турніры ў нямецкім Штутгарце. Там яна дала каментар выданню «Tennis Majors», дзе паскардзілася, што адчувае шмат нянавісці ў свой бок толькі за тое, што яна беларуска. Таксама у Арыны спыталі, ці дапамагаюць ёй шматлікія хвалебныя словы Лукашэнкі. Сабаленка адказала так. Цытата. «Я упэўненая, што не дапамагаюць. Я не ведаю, што адказаць, бо Лукашенко можа каментаваць усё, што захоча. І калі украінцы яшчэ больш узненавідзяць мяне пасля ягоных словаў, то што я магу зрабіць?» Канец цытаты. Сабаленка сказала, «Я б спыніла вайну, калі б магла, але гэта не пад маім кантролем». Нагадаем, раней тэнісістка выказвалася пра вайну ва ўкраіне, але заўсёды абцякальна. Маўляў, вайна гэта кепска. Пра расійскія ці беларускія ўлады, якія гэтую вайну і вядуць, яна ніколі нічога не казала. У 20-м годзе Сабаленка дык увогуле падпісала ліст спартсменаў у падтрымку Лукашэнкі, а пасля удзельнічала ў запісу яго навагодняга віншавання. Сам Лукашенко, калі Арына сёлета выйграла Мельбурн, адзначыў яе перамогу келіхам водкі разам з сабакам Умкам і бізнесменам Цяцерыным. Але цяпер любоў Лукашэнкі да спартсменаў пачынае ствараць ім больш праблемаў, чым карысці. Асабліва ў выпадку Сабаленкі. Яна выступае паспяхова, зарабляе вялікія грошы сама. Дапамога беларускай дзяржавы ці ільготы ёй не асабліва патрэбныя, а жыве Арына дык увогуле ў ЗША, у Маямі. Таму, магчыма, хутка мы пачуем ад яе і менш абцякальныя фармулёўкі. Дарэчы, пра Лукашэнку. Учорашняя яго сустрэча з кіраўніком так званай ДНР Пушыліным не прайшла без наступстваў. Кіеў адклікаў з Беларусі украінскага пасла Ігара Кізіма. Пакуль што, для кансультацый. Але украінскі МЗС заявіў, што расцэньвае дзеянні Лукашэнкі як спробу легітымізацыі расійскай акупацыйнай адміністрацыі ў Данецку. Тым часам Уладзімір Зеленскі пабываў на мяжы з Беларусю. Ён прыехаў да ўкраінскіх памежнікаў у Валынскую вобласць. Яна мяжуе з Беларусю і Польшчай. Зеленскі ўручыў памежнікам узнагароды і падзякаваў ім за абарону дзяржавы. На відэа яго паездкі добра бачна, як цяпер умацаваная мяжа паміж Украінай і Беларусю. Супрацьтанкавыя рвы, калючы дрот, ваенная тэхніка. Новыя падрабязнасці падвойнага забойства ў Крупках, дзе муж застрэліў сваю жонку і палюбоўніка. Спачатку віравалі версіі, што жонка хацела развесціся, таму муж паехаў на разборку. Але на справе ўсё было зусім наадварот. Жонка памірылася з мужам і разам яны накіраваліся да палюбоўніка, каб пра гэта яму паведаміць. Сустрэліся каля мясцовай крыніцы, але нешта пайшло не так. Што канкрэтна здарылася, пакуль застаецца таямніцай, але муж у выніку застрэліў абодвух і сам пазваніў у міліцыю. Пры гэтым следства правярае версію, што забойства было не спантанным вынікам сустрэчы, а мужчына першапачаткова ўсё так і спланаваў. Бо чамусьці з сабой у машыне у яго была зброя. Працягваецца суд па справе нехта. Сцяпан Пуціла і Ян Рудзік за мяжой, таму ўся ўвага скіраваная на Рамана Пратасевіча. Ён адзіны на лаве падсудных. Цяпер Раман даў паказанні і паведаміў. Ён цалкам прызнае абвінавачванні ў закліках да захопу ўлады, распальванні варожасці, абразах вышэйшых службовых асоб. Усяго каля 8 артыкулаў. Пратасевіч згодны, што удзельнічаў у злачынстве ў складзе групы, але не згодны з тым, што быў кіраўніком канала «Нехта» і «Беларусь галаўнога мозгу», якія прызнаныя ў Беларусі экстрэмісцкімі фарміраваннямі. Бо, маўляў, іх жа прызналі такімі, калі Раман там ужо не працаваў, ды і кіраваў каналамі не ён. Нагадаем, што па справе фігурантам выстаўлены пазоў у 30 мільёнаў рублёў. Тут Раман часткова прызнаў шкоду, нанесеную Мінтрансу за перакрыццё дарог пратэстоўцамі. Дзяржава хоча спагнаць за гэта аж 5 мільёнаў рублёў. Але суму ў 25 мільёнаў, якую трэба сплаціць за дадатковую працу сілавікоў, Пратасевіч прызнаць адмовіўся. Ён таксама заявіў, што не прызнае суму шкоды, палічаную для выплаты Міністэрству аховы здароўя.
і патлумачыў гэта так. Ахова здароўя ў Беларусі ж бясплатная. У суд, акрамя Пратасевіча, ходзіць купка дзяржаўных прапагандыстаў, якія выкарыстоўваюць хлопца як могуць, пакуль яго яшчэ не пасадзілі. Раней у яго пыталіся пра экстрадыцыю Сафіі Сапегі ў Расію, а цяпер спыталіся, ці вярнуўся ён бы ў Беларусь, калі быў бы беглым за мяжою. Ну, знаете, тут, наверное, все очевидно, потому что если бы я точно знал, что мне предстоит провести какое-то длительное время за решеткой, то, наверное, логично, что ни один человек в здравом уме не будет возвращаться для того, чтобы сесть в тюрьму. Вот. Другой вопрос в том, что, наверное, все прекрасно понимают, что очень много людей, которые уехали, которым по факту ничего, наверное, там больше какого-то административного штрафа или 15 суток ничего не угрожает. Это уже совсем другая история. И большинство таких людей просто могут, не знаю, строить из себя кого угодно, хотя по факту к ним, если может быть применено какое-то преследование, то абсолютно минимально. Поэтому это абсолютно две разные истории, и я считаю, что их нужно разграничивать. 21 красавіка пракурор запытае тэрмін пакарання для Романа Пратасевіча. Максімальна хлопцу пагражае да 12 гадоў калоніі. Дзяўчына зрабіла татуіроўку з лагатыпам мінскага аквапарка. За гэта абяцалі бясплатны ўваход на ўсё жыццё. Здагадайцеся, што здарылася пазней. Падрабязнасці расказвае партал «Онлайнер». Незвычайную рэкламную акцыю ладзіў у 18 годзе сталічны аквапарк «Лебядзіны». Жыхарка Мінска Жанна зрабіла тату. Ёй уручылі сертыфікат, але ніякіх дакументаў ніхто не падпісаў. Цягам 5 гадоў жанчына сапраўды бясплатна хадзіла ў аквапарк. Кажа, у цёплыя месяцы бывала, што і па 4 разы на тыдзень. Але ў гэтым сакавіку Жанну пускаць адмовіліся. Патлумачылі, што змяніліся правілы. Яна звярнулася да кіраўніцтва аквапарка, а там адказалі, пра конкурс і татуіроўкі няма ніякіх дакументаў. Таму, прабачце, у Мінгарвыканкаме чыноўнікі дапамагчы таксама не змаглі. Маўляў, ніхто нічога не падпісваў? Тады, напэўна, вырашайце пытанне праз суд. Мы нічога зрабіць не можам. Онлайнер звярнуўся да юрыста, а той патлумачыў. Ёсць публікацыі пра конкурс. Ёсць сведкі, што жанчыну раней пускалі бясплатна. Таму хай дамову і не падпісвалі, Жанне сапраўды варта ісці ў суд. Ёсць усе шанцы выйграць справу. У Магілёве на Святым возеры масава гінуць чайкі. На беразе сядзяць хворыя асобіны. Яны цяжка дыхаюць, выцягнуўшы ногі наперад. Узляцець яны таксама не могуць. У некаторых птушак бачная кроў і язвы. Некаторыя ўсё ж збіраюць сілы і спрабуюць дайсці да вады. Бераг і вада абсыпаныя пер'ем. Пакуль невядома, што здарылася з чайкамі на Святым возеры. Прычыны ў экалогіі ці птушкі на нешта захварэлі. Але вадаём вельмі брудны. Ля берага плаваюць бутэлькі і іншае бытавое смецце. Эпідэміолагі запэўнілі, гэта адназначна не птушыны грып. Цяпер праблемай займаюцца мясцовыя ветэрынарныя службы. Ніндзі. Вядомыя майстры маскіроўкі. Але ў Кобрыне аднаго ўсё ж атрымалася заўважыць. Цяпер яго чакае суд. У мясцовую міліцыю пазванілі работнікі парка і паскардзіліся. Нехта паразбіваў камеры відэаназірання. Міліцыя занялася і высветліла, што злачынцам аказаўся 60гадовы мужчына. Ён прыйшоў у парк а 2 гадзіне ночы і пачаў мэтанакіравана разбіваць відэакамеры на слупах. Рабіў ён гэта нунчакамі. Да, нунчакамі, вы ўсё правільна пачулі. Мужчына спецыяльна набыў нунчакі праз інтэрнэт і выкарыстаў іх, каб пашкодзіць відэаабсталяванне. Прычынай гэтага, патлумачыў затрыманы, стала яго адмоўнае стаўленне да відэаназірання, якое, на яго думку, парушае асабістае жыццё. Цяпер на кобрынскага ніндзю завялі крыміналку за хуліганства. Яму пагражае да 3 гадоў калоніі. А на заводах «Нафтан» і «Полимир» облава. 10 чалавек арыштавалі. Усім прысудзілі арышт ад 10 до 30 сутак, у асноўным за рэпосты. Таксама затрыманым пагражаць крыміналкамі і звальненнем з працы. У афіцыйным тэлеграм-канале прадпрыемства пішуць: арышт не з'яўляецца уважлівай прычынай адсутнасці на працоўным месцы.
А ва ўкраіне затрымалі двух беларусаў, мужа і жонку. Іх вінавацяць у распаўсюдзе інфармацыі, накіраванай на дыскрэдытацыю сіл абароны і распальванні антысеміцкіх настрояў. Адбылося ўсё ў Закарпатці. Меркавана ў горадзе Берагава, паколькі ў дакументаванні удзельнічалі следчыя берагаўскай паліцыі і гарадской акруговай пракуратуры. Беларусы муж і жонка, але па прыездзе ва ўкраіну яшчэ ў 13-м годзе яны заключылі фіктыўныя шлюбы з іншымі людзьмі, каб атрымаць дазвол на жыхарства. Цяпер сілавікі шукалі тых, хто вёў антыукраінскія прапагандысцкія старонкі ў соцсетках. І выйшлі на беларусаў. У выніку парачку могуць арыштаваць альбо пакараць абмежаваннем волі на тэрмін да 3 гадоў. А беларускія аператары мабільнай сувязі цяпер будуць выдаваць вам грошы. Праўда, пад працэнты. Нацбанк падрыхтаваў указ, які дазваляе сотавым аператарам выдаваць мікразаймы на спажывецкія патрэбы. Сума не большая за 200 базавых. Гэта значыць максімум 7400 рублёў. Вось такія навіны серады. Падпісвайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канечне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.